Азначэнне герой неадпаведнае постаці Кастуся Каліноўскага. Яно недакладна вызначае яго ролю ў беларускай гісторыі. Герояў беларусы маюць шмат, а Каліноўскі ў нас адзін. І вось чаму. Адпраўным пунктам нацыі лічыцца момант, калі з народных шэрагаў вылучаецца вялікая група людзей, якая ставіць сабе за мэту абарону правоў гэтага народу палітычнымі сродкамі. Таму кажуць, што беларуская нацыя заявіла аб сабе тады, калі Вацлаў Івановскі, браты Іван і Антон Луцкевічы стварылі ў 1903 годзе першую беларускую палітычную партыю – рэвалюцыйную грамаду. Але, як казаў прускі генерал Карл фон Кляўзевіц, вайна – гэта працяг палітыкі іншымі сродкамі. Дык вось Кастусь Каліноўскі разам з паплечнікамі стварыў нелегальную палітычную арганізацыю і пасля палітычнай і культурнай падрыхтоўкі ў форме распаўсюджвання газет і пракламацый пачаў узброеную барацьбу, вайну за самастойнасць і незалежнасць беларускага народу. У дакументах паўстання і тэкстах Каліноўскага канчаткова выкшталцаваліся тэрміны «Беларусь» і «беларускі». У першай палове 19 стагоддзя Беларусю называлі Полаччыну, Віцебшчыну і Магілёўшчыну. Астатняя частка краіны называлася Літвой. Менавіта пра Полаччыну і Віцебшчыну пісаў Рамуальд Падбярэзкі ў сваіх лістах пра Беларусь. Але ўжо ў 50-е гады пачынае расці разуменне, што беларуская мова ахоплівае і значны абшар гістарычнай Літвы. На вокладцы кнігі «Гапон» Дуніна Марцінкевіча, выдадзенай у 1855 годзе ў Менску, было напісана, што гэта беларуская паэзія на мове беларускага народу. Менск знаходзіўся ў гістарычнай Літве, і ў гэтым выпадку мы бачым парасткі разумення, што беларускі народ жыве і не толькі ў Беларусі, але і ў Літве. Дунін Марцінкевіч не мог прызначаць свае кнігі толькі для Віцебшчыны. Тэрмін «Літва» ў галовах і тэкстах паўстанцаў меў амбівалентны характар. Мовы яны адрознівалі дакладна, а вось са зместам паняцця «Літва» блыталіся. Адны называлі Літвой цэнтральную частку былога ВКЛ, іншыя – увесь яго былы абшар. Адны паўстанцы беларускіх мужыкоў называлі палякамі, другія літоўцамі, трэція – беларусамі. Але менавіта праз мовы яны прыйшлі да назваў краінаў. Масква пераследуе мову польскую, беларускую, маларускую, літоўскую і навязвае маскоўскую. Мы хочам, каб кожная мова развівалася паводле уласнай жыццяздольнасці, пісаў падпольны глос з Літвы праз тыдзень пасля пакарання смерцю Кастуся Каліноўскага. У выдадзеным у чэрвені 1863 году ў Вільні беларускамоўным прыказе Кастусь Каліноўскі звяртаўся да народу зямлі літоўскай і беларускай. Нарэшце, узрадджаным на пачатку 1864 году удзельнікам Менскай арганізацыі Вітольдам Парфіяновічам па ролі паўстанцаў з'яўляецца краіна Беларусь. Каго любіш? Люблю Беларусь. Так узаемна. Зразумела, што Каліноўскі і яго паплечнікі не маглі любіць выключна Віцебшчыну і Магілёўшчыну. Тым больш, што, як даказана мовазнаўцамі, публіцыстыка паўстання, у тым ліку тэксты Каліноўскага, утрымліваюць асаблівасці гарадзенскіх беларускіх гаворак. З гарадзеншчыны паходзілі і члены рэдакцыі «Мужыцкай правды» Валерыў Рублеўскі, Фэлікс Ражанскі і Францішак Юндзел. Гэтак яны знайшлі сваю краіну. Каліноўскі недарэмна выступаў супраць удзелу ў паўстанні спольшчанай сярэдняй і буйной шляхты і арыентаваўся на шляхту дробную і на сялян. Менавіта яны захоўвалі беларускую мову. Важна зразумець гэты момант. Вось чым тлумачыўся радыкалізм Каліноўскага. Ён хацеў забраць беларускую зямлю з польскіх рук і перадаць яе ў рукі беларускія. Ужо ў самым пачатку першага ліста з падшыбеніцы, які Каліноўскі даслаў з турмы як артыкул у газету «Глос з Літвы», ён адмяжоўваецца і ад расейцаў, і ад палякаў. Пісьмо адрукуйце, каб знаў свет Божы, як мужыкі-беларусы глядзяць на маскалёў і паўстанне польскае. Канстанціна Вікенція Кастуся Каліноўскага можна смела называць пачынальнікам беларускай нацыянальнай ідэі, сапраўдным бацькам беларускай нацыі. Ужо студэнты ва ўніверсітэце і яго сучаснікі называлі Каліноўскага апосталам і нават апосталам беларускага народу. Такім ён для нас і застаецца.
Вы глядзелі YouTube-канал «Свабода Прэміум». З вами быў Сергей Абламейка. Калі вам спадабалася гэтае відэа, стаўце лайкі, пішыце каментары і пытанні. Я з задавальненнем на іх адкажу. Калі вы яшчэ на нас не падпісаныя, то зрабіце гэта як мага хутчэй, каб не прапусціць нашы наступныя відэа.